Калі шчыра, школу я не любіў. Ну, мне не падабаецца пастаянны пах сталоўкі, і перамена там заўсёды ператвараецца ў судную перамену. Судная перамена. Што гэта такое, спытаеце вы? Дык вось, судная перамена — гэта калі старэйшы ці наймацнейшыя школьнікі засумавалі па лямантах слабых і шукаюць ахвяру, каб здзекавацца з яе. І толькі давайте не будзем рабіць выгляд, што ў школе ніхто нікога не крыўдзіць. М? Гэта не так. Слабыя — гэта слабыя. Моцныя — гэта моцныя. Мая старэйшая сястра была на 4 класы старэйша за мяне. І адзіным спосабам свайго выжывання ў школе яна бачыла пераход на бок злых. Хоць такой ніколі не з'яўлялася. Па яе расказам, яна кожны дзень выходзіла на перамену, адпускала ўсю сваю групоўку і цягнула ахвяру ў жаночую прыбіральню. Нават калі гэта быў хлопчык. Хлопчыкі галасілі, як дзяўчынкі. Яна ўмела рабіць такі выгляд, глядзела так, як воўк на сваю ахвяру. А потым, даведаўшыся, як у ахвяры справы, адпускала. Дык вось, перамены і пах сталоўкі — гэта адзіныя школьныя ўспаміны. Але я заўсёды ў дрэнным шукаў хоць кроплю добрага, каб неяк прымушаць сабе туды хадзіць. І ў выніку знайшоў. Гэта былі урокі літаратуры, якія я любіў не за выдатную настаўніцу. Ой. Яна блыталася ў паказаннях пра любога пісьменніка, якога мы вывучалі тады. Часам мне здавалася, што я ведаю пра яго больш, чым яна. Не ў крыўду, проста кожны раз, калі я задаваўся пытанні, звязаныя з падрабязнасцямі пра жыццё, творчасць аўтара, яна надзімала шчокі, папраўляла свае брудныя ў дробках акуляры і вымаўляла наступнае. Вася, скажы мне, калі ласка, табе проста падабаецца спрачацца? Не, Тамара Іванаўна. О, дарэчы, нашу настаўніцу па рускай літаратуры звалі Тамара Іванаўна. І кожны раз, калі яна нам ставіла дрэнныя адзнакі, мы паміж сабой казалі: Дома! Лепш бы ты сядзела дома! І гэта праўда, лепей бы яна сядзела дома і чытала кнігі. Ты смешыш увесь клас. Я хаця б іх смяшу. Вась, зноў ты спрачаешся! Прабачце, спрачацца я ўвогуле не збіраўся ні з ёй, ні са светом у цэлым. Гэты урок адкрыў шмат для мяне. Пасля доўгага дыялогу з настаўнікам мяне выклікалі да завуча, потым да дырэктара, потым на размову з бацькамі, усімі сваякамі. Ну, гэта было вельмі доўга і сумна. Вася! О, часам сапраўды лепей прамаўчаць.